іст алег мазольскі даследуе эканамічную сітуацыю ў Беларусі і гаворыць пра тое што ёсць рызыка беднасці якая будзе павялічвацца у нашай краіне перадусім гэта датычыць сем'яў з дзецьмі інвалідаў беспрацоўных а звязана гэта з такімі фактарамі між іншага як масавыя звальненне і сыход высокааплочваемых спецыялістаў уже цяпер пра гэта паговорым з эканамістам даследчага цэнтру мізіса спадар Ярославманчук з намі выходзіць на сувязь вітаем привітання з украіне жыве беларус героям слава жыве вечна спадару ярослаў 40 адсоткаў на ежу гэта шмат выдаткі беларускіх сем'яў было наватты 42 і 45 гэтааклепмі и гэта не лепш стало таму что было і 38 с палоовой раб тым что калі мы можем паглядзець его нейкі там лінію галетчы ісалка вось гэта одна из тых рысаў якія адрознівыя вот рынкавую эканоміку якая развіта эканоміка с савковай саецка яшчэ у нагадаю что у злучаных штатах гэта доля недзе 10 адсоткаў ерапейскім звяззе сярэдняя доля недзе 13 адсот Ну ў Польшыне там 20 -22%. Вось так што 422% гэта кажуць усё тое што зарабіў усё прае Чаму дзяржава не рэагуе ці яна ўжо проста не ўстане рэагаваць і толькі з лукачэнкам перад камерамі чымсьці хваліцца ўмеюць? Ну, пер за ўсё самі людзі э, працуюць на гэту ежу як, як кажуць на, на туалет вось, і калі б намагаганні былі бы лепшы, ведаць уже там 15 гадоў мы э, чуем пра тое что там абяцаў Лашенко 500 даляраў потым тысячу рублёў. Сёння мы бачым інфляциюю 20сот гэтая тысяч рублёў уже значыць зусім іншыя грошы Ну а людзі прызвычаліся да гэтых хлусні до да гэтага подману і збыцца мно ну, як кажуць ну э, бомбы і ракеты, падаютюць на Беларусь восьось а яны замыкаюць вочы і не чують таго што яны падаютюць таксама з тэрыторыі Беларусі на украіну таму ім здаецца что все добра і Лашенко вось такой жорсткі гаспадар які колхозы тамні поднима зя паднімае і фруктовыя сады памагае вырошчваць ну як заўжды 28 гадоў пласцінка не мяняется при гэтым прагноз будзе горш хіба тут не трэба быць эканаміістам каб гэта разумець а Ну, будзе горша ли для кого мы бачым что у беларускай эканоміцы недзе там 200- 300 тысяч человек якія жыруюць за кошт астатняй краіны вось для гэтых людей для силлавікоў для тых людей якія будуць захоплівать прыватны бізнес якія буду займацца контрабандой якія будуць кашмарыць бізнес и правяраць для них залатые часы это ты часы якія были вось ведаць як лихие 90е были тут 2020 для іх лихие ну а звучи ны чалавек бюджэтнік ён безумоўна будзе искать скатваецца ў галечу будзе яшчэ цяжэй яму платціць рахункі ну вось гэта будзецца назад той апасыўнасці альбо недастатковую актыўнасці які ён праяўляў апошня там ча четвертвеу Хоось улана, вы загаварылі пра гэтых служак сістэмы. Тут з'яўляецца такі новы закон, асаблівыя ўмовы для неэфектыўных, я б сказаў кіраўнікоў, не караць тых, укаго заробак на прадпрыемствах расце хутчэй вытворчасці працы. Гэта як, чым горш тым, чым лепш, як гэты закон разумець. Зноў ядзе на пачатку 2010х быў такі загад, каб якія распараджэнні, каб выдайнасць працы расла толькі выключна хутчэй, чым заробкі. Але апошнія там гады гэты закон і ўрад івыканкаммы і канцэрны ўсе парушалі. Таму што відавочна было, што заробкі, гэта палітычныя рэч і яны перш за ўсё у палітычным цыкле расці значна хутчэй раслі. Ну, але нікога не наказалі восьось ізноў генералы на на чале ўраду тыя якія былі там і мяснякові памятаецца был і румас яны гэты парушалі ну але выгналі іх з працы не за тое а зусім за іншае Так што гэтыя пастановы гэта ведаеце гэта, гэта, гэта паперка не гэтая паперка варта менш чым вартасць гэта гэтага кавалку паперу на рынку Яшчэ адзін момант тыя лічбы 83,9 амаль 1884 падзення продажу новых аўтааў і э, джылі тут хваліліся, хваліліся, а раптам лада абагнала па продажах чаму. Ну, за ўсё жили трэба было б доставить гэта 100 10 тысяч комплектаў это ж такая не такая уж простая рэч я думаю что тут вспомнить таксама россия успинаю про самантжо и про ведать у кітайнедзе там 20 вытворцаў якія могли бы зрабіць менавіта тое что робіць жилили любіць или аль ро альбо робить самант так что будет деградация гэта таки дашифтинг тэхналагічны у россии беларусі ноаль ну, ведайте калі у путина и крамля у вачах толькі крывавая імперыя ну яны могуць і нацялегі перасесці і пакуль гэта 7080 мільёнаў падтрымліюць гэту вайну нічога не зменіцца Нават Геча не дапаможа Ддзякуй за гэтую размову пра эканоміку з яраслаымрамунчуком спадарства.